Глубоко поважанные браты и сестры, год тому назад мы святкавали 400-годдзе прибыцця цудоўнага абраза Божай Маці Буцлаўскай у гэтае святое месца. Мы тады святкавалі яго разам з прадстаўніком папы, легатам, кардыналам Жан-Луі Таранам. І ўвесь гэты год, які з таго моманту прайшоў, і які мы сёння гэты юбілейны год завяршаем гэтай святой імшой, быў выпаўнены многімі падзеямі ў жыцці нашага касцёла. І вялікім акцэнтам у жыцці нашага касцёла было асвячэнне мазаікі цудоўнага абраза Божай Маці Буцлаўскай у Назарэце. Гэта адбылося ў мінулым тыдні 27 чэрвеня. Беларусь і беларускі касцёл заслугоўвае на тое, каб на той святой зямлі былі знакі прысутнасці нашага касцёла там, знакі прысутнасці нашай краіны, каб аб ёй больш ведалі больш аб нашым касцёле, аб нашых верніках, аб верніках, якія прайшлі кальварыю свайго часу. І зусім недаўна гэтую кальварыю яны перажылі. І сёння гэты касцёл адраджаецца так, як запаведавала Божая Маці у Фаціме. Гэта ўжо другі знак прысутнасці беларускага касцёла і нашай краіны, і нашай культуры на святой зямлі. Быў першы знак, гэта табліца малітвы «Ойче наш», а сёння ўжо з'явілася таксама і мазаіка іконы Божай Маці Буцлаўскай. Сёння мы таксама успамінаем і дзякуем Богу падчас гэтай святой імшы за кананізацыю вялікага папы Яна Паўла II, таго, які адрадзіў структуры каталіцкага касцёла ў Беларусі, таго, які у свой час добра прачытаў знакі часу і адказаў на гэтыя знакі часу ў свой час, таго, які любіў нашу краіну, на жаль, які не мог прыехаць сюды. Але мы верым, што сёння з вакна дома нябеснага Айца ён усім нам благаслаўляе, бо ён любіў такія вялікія набажэнствы. Ён любіў спатыкацца з масамі людзей у многіх краінах свету, на ўсіх кантынентах. І сёння ён, напэўна, з намі. Сёння ў гэты святочны дзень мы таксама ўспамінаем мучаніка, жывога мучаніка нашага часу, кардынала Казіміра Свёнтка, якога стагоддзя нараджэння ў гэтым годзе мы адзначаем. Праз 3 гады свет і каталіцкі касцёл будуць адзначаць стагоддзя фацімскіх аб'яўленняў. Мы добра ведаем, якое значэнне яны мелі ў жыцці каталіцкага касцёла ў нашай краіне, ва ўсходняй Еўропе, таксама ва ўсім свеце. Мы ведаем, што тады Марія заклікала да малітвы, заклікала да пакаяння і дала надзею. Яна прадказала развіццё свету, яна прадказала развіццё касцёла, яго цяжкасць і гэтак далей. І каталіцкі касцёл у Беларусі таксама хоча прыняць удзел, актыўны удзел у святкаванні гэтага 100-годовага юбілею аб'яўлення Божай Маці у Фаціме. І таму гэты год прысвечаны году малітве, наступны год гэта год пакаяння, і 2016 год гэта год надзеі, якую дала Марія. І адсюль выводзіцца і тэма сённяшняга нашага спаткання, гэтых буцлаўскіх урачыстасцяў. Марія – гэта узор нашай веры. Сённяшняе Евангелие прадстаўляе для нас адведзены Божай Маці у святой Эльжбеты. Божая Маці Марія, якая сказала у Назарэце сваё так Богу, якая сказала аб тым, што яна слуга Пана, яна хацела быць таксама і слугою бліжняга, слугою іншага чалавека. Яна спяшаецца да сваёй крэўнай Альжбеты, спяшаецца ўжо не адна. Яна спяшаецца разам з Божым Сынам, сэрца якога б'ецца пад яе сэрцам. Яна спяшаецца таксама з ягонай ласкай. І гэта было не толькі спатканне гэтых дзвюх благаслаўлёных
жанчын, але гэта было таксама спатканне яшчэ ненароджанага збаўцы з ненароджаным Янам Хрысціцелем, бо Божая ласка звальняе яго ад першароднага граху. Дзякуючы натхненню Духа Святога, святая Альжбета распазнае у Марыі маці збаўцы. Яна добра ведала Марыю. Яна ведала, хто такая была Марыя. Гэта яе крэўная, яны часта спатыкаліся. Вачыма цела яна бачыла крэўную сваю, Марыю, але вачыма душы яна убачыла у ёй маці збаўцы. І яна вітае яе словамі: адкуль мне гэта, што маці майго пана прыходзіць да мяне. І на гэта Марыя адказвае сваім велічным гімнам «Магніфікат». Гэты велічны гімн «Магніфікат» – гэта апагей малітвы Марыі, малітвы ўдзячнасці Марыі Богу за вялікія рэчы, якія ён учыніў для яе, бо учыніў яе маці збаўцы, але таксама праз яе учыніў і далей чыніць усяму свету. Гэтая малітва, яе гімн «Магніфікат» – гэта духоўны партрэт Марыі. Духоўны партрэт, які нагадвае нам аб тым, што на першым месцы у яе была малітва і згода з Божаю воляю. Гэта таксама гімн праслаўлення Бога за тое, што Бог не забыўся пра свае абяцанні, за тое, што Бог выконвае тое, што Ён абяцаў яшчэ тады, калі пакараў першых нашых бацькоў Адама і Эву, і сёння Ён ужо рэалізуе гэтае сваё абяцанне, і гэтая рэалізацыя распачалася там, у Назарэце. Таму Назарэт з'яўляецца нічым іншым, як школай малітвы. І Святое Пісанне, і хрысціянская традыцыя прадстаўляюць для нас Марыю як прыклад малітвы, як тую, якая моліцца заўсёды. Возьмем, напрыклад, ікону Святой Ганны. Яна прадстаўлена з малой дзяўчынкай, а перад імі Святое Пісанне. Успомнім хвіліну ахвяравання Марыі ў Ярусалімскай святыні. Успомнім таксама і яшчэ раз хвіліну звяставання, калі на малітве ангел з'яўляецца да Марыі і аб'яўляе для яе аб Божай волі. Успомнім таксама многія іншыя моманты яе жыцця. Яны нагадваюць аб тым, што яна сапраўды з'яўляецца прыкладам малітвы. І хрысціянская традыцыя прадстаўляе яе як Марыя Оранте, Марыя, якая моліцца, молячаяся Марыя. Евангелие таксама дапамагае нам раскрыць, лепей пазнаць, асэнсаваць малітоўную сувязь Марыі з Богам. Марыя ёсць узор таксама разважання аб Езусе. Яна разважала аб ім ужо ў хвіліне звяставання, разважала аб ім, углядаючыся, сузіраючы яго твар, толькі што народжанага караля каралёў, валадара свету, але народжанага у Бэтлеемскай стайні. Яна разважала яго тады, калі ён навучаў, і цярпела разам з ім, калі яго не прымалі, калі казалі, што добрага можа быць з Назарэту, калі казалі яму выйсці з яго роднага гораду, каб яго там не было, бо не хацелі яго ўспрымаць. Разважала таксама над ім, калі ён нёс цяжкі крыж маіх і тваіх, дарагі брат і сястра, грахоў усяго чалавецтва. Разважала таксама над ім, калі ён паміраў на дрэве крыжа і калі казаў святому Яну апосталу: вось гэта твая маці, а ёй казаў: гэта твой сын. З таго моманту мы ўсе сталіся духоўнымі сынамі і дачкамі Найсвяцейшай Панны Марыі. Разважала аб ім тады, калі узяла ў свае рукі нежывое цела Езуса з дрэва крыжа, але верыла ў тое, што ён паўстане з памерлых, і як радавалася таму, што ён уваскрос. Марыя такім чынам з'яўляецца для нас прыкладам у малітве. Святы Отец Францішак нагадвае аб тым, што ўсё жыццё Марыі – гэта малітва і дыялог з Езусам Христом. Папа Бенедыкт XVI у Марыі бачыць таямніцу прысутнасці Бога з чалавечым тварам і з чалавечым сэрцам на гэтай зямлі. Паводле папы святого Яна Паўла II малітва, пакаянне і надзея – гэта галоўныя элементы фацімскага паслання. Марыя з'яўляецца таксама і настаўніцай малітвы. Успомнім цуд у Кане Галілейскай. Успомнім, калі Езус Христос па яе просьбе учыніў
першы цуд і выбавіў гэтых маладых людзей з вельмі складанай сітуацыі. Каб быць людзьмі малітвы, трэба вучыцца ў Марыі. Трэба вучыцца гэтай дысцыпліны малітвы, дысцыпліны адданасці Богу, дысцыпліны пакаяння, дысцыпліны навяртання. Бо Марія вядзе да Езуса, а Езус усяго гэтага вучыць. Як я ўжо нагадваў у самым пачатку, мы рыхтуемся да святкавання стагоддзя фацімскіх аб'яўленняў. Мы ўжо добра ведаем усе 3 фацімскія таямніцы. Першая таямніца – гэта візія пекла. Другая таямніца – гэта заканчэнне Першай сусветнай вайны і распачацце Другой сусветнай вайны. Гэта пераслед касцёла, пераслед рэлігіі. І трэцюю таямніцу таксама мы ведаем, дзякуючы рашэнню Яна Паўла II. Гэта нашыя часы, гэта адыход ад Бога. Гэта жыццё так, як быццам Бога зусім няма. Гэта паступаючы секулярызм, маральны рэлятывізм. Мы ўсе гэтыя 3 таямніцы сёння ведаем, але сёння мы сябе пытаемся, калі мы ведаем гэтыя таямніцы, то ці яны актуальныя ў нашым жыцці? Так, дарагія браты і сёстры, яны былі актуальнымі, застаюцца актуальнымі і будуць заўсёды актуальнымі. Марія сказала: «Маліцеся і навяртайцеся». Але якімі словамі звярнуўся Езус Христос да сваіх слухачоў? Першыя словы, якія былі: «Навяртайцеся і верце ў Евангелле». Ён многа раз заклікаў да малітвы. Ён сам маліўся, ён заставіў для нас прыклад малітвы. І таму, калі мы хочам, каб усё было добра ў нас, не трэба шукаць вінаватага, не трэба шукаць, што хтосьці вінаваты ў нашых няшчасцях. Мы самыя вінаватыя ў гэтым, бо найперш трэба паставіць на першае месца Бога, праз малітву ісці да Бога, каб Бог займаў цэнтральнае месца ў нашым жыцці. Таму ўсё залежыць толькі ад нас саміх, а не ад кагосьці іншага. Таму фацімскае пасланне і сёння з'яўляецца актуальным. І ў фацімскім пасланні Марія клапаціцца аб нас, людзях цяжкіх і драматычных часоў, і заклікае нас да малітвы і да навяртання, што з'яўляецца абварункаваннем новай надзеі. Сучасны чалавек, на жаль, адмаўляецца ад Божага права і жыве так, як яму хочацца. Тут даспадобы ўспомніць евангельскі апавет пра марнатраўнага сына. Мы яго добра ведаем. У аднаго гаспадара былі 2 сыноў, жылі нармальна, працавалі, але потым малодшы сын сказаў: «Ну не, тата, я ўжо не хачу жыць з табою. Я ўжо дастаткова дарослы, аддай мне належную паводле права частку маёнтка, і я пайду буду сам жыць». Напэўна, цяжка было для бацькі прыняць такое рашэнне сына, але права застаецца правам. І бацька пераказвае яму тую частку, маёмасць, якая належыць да яго. Сын ідзе ў далёкую краіну, ідзе, каб там жыць сам, на сваю руку, як мы кажам. І што з гэтага выйшла, мы добра ведаем. Ён растрывоніў хутка усю сваю маёмасць, якую атрымаў ад бацькі, і застаўся з нічым. Яму трэба было пайсці нават пасці свіней, каб пражыць. Дзякуй Богу, ён знайшоў у сабе сілы сказаць: «Устану і пайду, устану і пайду да майго айца». І айцец яго прымае. Прымае таксама ўсіх нас міласэрны айцец. Але нешта падобнае да гэтага марнатраўнага сына перажывае і сучасны свет, які спіхвае Бога на перыферыю свайго жыцця. Бо кожны чалавек і нашыя супольнасці, і нашае грамадства, і ўвесь свет хочуць жыць, быць свабоднымі. Свабода – гэта вялікі дар, але свабода ў рамках Божага, у межах Божага закону. А чалавек хоча жыць аўтаномна, свабодна, хоча чыніць ўсё, што яму хочацца. Але калі ў жыцці чалавека знікае Бог, то чалавек траціць сваю боскую годнасць, бо ён створаны па вобразу і падабенству Божаму. Але калі Бога там няма, то гэты вобраз падабенства, яно запыльваецца спачатку, потым становіцца цёмным і зусім знікае. Яго зусім няма. Тады чалавек становіцца прадуктам сляпой эвалюцыі. Прадуктам, якім можна маніпуляваць.
што і пацвярджае досвед нашай сучаснай эпохі. Такім чынам, трыумфуе не Бога-чалавек Езус Христос, але чалавека-Бог, як казаў яшчэ вельмі даўно Фёдор Дастаеўскі. Ён прагледзеў гэтыя часы, і сапраўды сёння светам валадарыць не Бога-чалавек, але чалавека-Бог. Аб чым сведчыць трагедыя двух сусветных войнаў мінулага стагоддзя, пераслед рэлігіі таксама і ў нашай краіне, парушэнне правоў чалавека, Хіросіма і Нагасакі, геноцид у Руандзе, ці ў былой Югославіі і другіх краінах света, трываючую дзесяцігоддзямі трагедыю Блізкага ўсходу і сучасную трагедыю Украіны, так блізкага нам народу, які сёння церпіць, дзелецца кроў невінных людзей. Трэба сказаць, у выніку ўсяго гэтага, што безмежная свабода, без права Божага, без яго захоўвання вядзе да безмежнага деспатызму. Ёсць такі аповед аб 4 маладых, вельмі амбітных, вельмі здольных людзях. Яны сабраліся і вырашылі, што павінны навучыцца такой спецыяльнасці, такіх спецыяльнасцяў, каб здзівіць увесь свет. Яны раз'ехаліся па ўсім свеце, па розных універсітэтах і па пэўным часе спаткаліся разам. І распавядаюць адзін аднаму, чаго яны навучыліся, што яны могуць учыніць. Адзін кажа, што я з кавалка косці магу адрадзіць увесь шкілет. О, добра, цікава. А другі кажа, а я магу гэты шкілет нарасціць мясам. О, яшчэ цікавей. А я, трэці, кажа, магу абцягнуць яго скурай. А чацвёрты кажа, я магу яго ажывіць. Окей, добра. Пашлі ў джунглі. Не трудно было знайсці косць. Не думалі, чия гэта косць. З гэтай взяліся да работы. Вось ёсць шкілет, вось ёсць мяса на касцях, вось ёсць скура. Чацвёрты ажыўляе. Але каго? Льва! А лев быў галодны і з'еў іх усіх. Мы хочам кланавання. Крычаць людзі ў сучасным свеце, трэба распрацоўваць практыку кланавання. Нават кланавання чалавека. Але мы не ведаем, каго мы можам скланаваць. Не ведаем, хто потым будзе. Але які марал гэтай басні выкарыстоўвання дасягненняў навукі без захавання Божага права прыводзіць да таго, што гэтыя дасягненні забіваюць нас саміх. Трэба развіваць навуку. Нема слоў. Гэта безупрэчна. Таксама і культуру, тэхналогію, медыцыну і гэтак далей. Але ўсё трэба выкарыстоўваць гэтыя дасягненні ў межах Божага закону. Калі мы выкарыстоўваем дасягненні навукі не згодна з Божым правам, то, паўтарымся яшчэ раз, яны могуць нас забіць і часамі забіваюць. Драпежная эканоміка пагаршае экалогію. Мы ўсе кажам пра экалагічны крызіс, але ці хтосьці думае, як можна больш зарабіць, як можна больш мець, як можна быць багацейшым. Ніхто не думае аб тым, як жыве сусед, нават іншая краіна і гэтак далей. Толькі я хачу і больш нічога. Гэта просты эгоізм. Аборты і генетычныя маніпуляцыі вядуць да дэмаграфічнага крызісу і дэвальвацыі Божага дара жыцця. Божы дар жыцця, самы вялікі дар, які мы атрымалі ад Бога, сёння ён дэвальвуецца. Сёння можна купіць жыццё, прадаць жыццё. Сёння нават ужо ёсць у свеце лабараторыі, якія называюцца beautiful children. Прыгожыя дзеці. Можна заказаць дзіця з вачыма такога колеру, з валасамі такога колеру, кручаныя, не кручаныя, твар такі, гэтак далей. Што гэта такое? Фабрыка дзяцей паўстае. А новае жыццё – гэта результат любові паміж мужчынай і жанчынай, сапраўднай любові. І тут мы прыходзім да іншай праблемы. Праблемы, можа, самай вялікай у сучасным свеце, праблемы, на якую і Ян Павел II звяртаў увагу, і Бенедыкт XVI, сёння асабліва папа Францішак, гэта крызіс сям'і. Калі 20-30 гадоў
40 гадоў таму хтосьці ўбачыў разведзенага чалавека, то на яго ўсе паказвалі пальцамі. Альбо хтосьці ўчыніў аборт. Гэта таксама была трагедыя. Сёння гэта ўсё сталася ўжо нормай нашага жыцця. Але якой нормай? Ці гэтая норма гаворыць аб нашай культуры, хрысціянскай культуры? Ці гэта норма нагадвае аб тым, што мы развіваемся паводле Божага плану? Сёння дэвальвуецца Божы дар жыцця, і сёння таксама чалавек адказваецца ад Богам устаноўленай сям'і, як галоўнай клеткі кожнага грамадства, як саюзу адзінага, непарушнага паміж мужчынай і жанчынай. Бо сёння многія краіны прынялі ці дыскутуюць аб тым, каб прыняць законы аб гомасексуальных саюзах. Саюзах, якія могуць прынимать, мець прыёмных дзяцей. Але я перапрашаю, я хачу мець маму і тату, а не двух бацькоў, з якіх ні адзін з'яўляецца бацька, двух маці, з якіх ні адна не з'яўляецца маёй натуральнай маці. Гэтых праблемаў, гэтую літанію гэтых праблемаў мы можам працягваць да канца, бо таксама трэба сказаць, што гаспадарка і палітыка без этычных нормаў вядзе да эканамічнага і фінансавага крызісу, вядзе да сацыяльнай несправядлівасці, да напружанасці ў грамадствах. Такім чынам, трэба сцвердзіць, што сучасны свет перавярнуўся з ног на галаву. Тут даспадобы успомніць кітайскае паслоўе, што не віно п'яніць чалавека, але чалавек сам сябе. Чалавек толькі тады будзе вялікім, калі прызнае веліч Бога, як гэта ўчыніла Марія. Марія у сваім гімне, які мы чулі ў сённяшнім Евангеліі, у гімне «Магніфікат», узвялічвае Бога, але яе узвялічвае свет і узвялічвае ўжо 2000 гадоў, бо яна на першым месцы пазнала Бога і яго паставіла на першае месца. Веліч чалавека залежыць ад адносін чалавека да Бога. Чым гэтыя адносіны бліжэйшыя, тым чалавек больш значны і больш вялікі. Гэта непростая справа. Не проста сказаць, што я буду жыць паводле Божага закону, што я буду выконваць гэты закон, што я буду любіць Бога і любіць бліжняга. Гэта крыжовы шлях. Сёння на нашых урачыстасцях знаходзіцца крыж сусветных дней моладзі. Сусветных дней моладзі, якія арганізаваў святы Ян Павел II. Гэты крыж прайшоў па ўсім свеце, гэты крыж сёння знаходзіцца з намі. Ён яшчэ раз нагадвае нам аб тым, што мы павінны ўзяць крыж нашага жыцця, ўзяць яго з любоўю, ўзяць яго так, як узяў яго Jesús Христос і несці. Разважаючы аб крыжы, мы павінны памятаць аб тым, што не мы самыя церпім за нашыя грахі, але сваё жыццё за нас, за нашыя грахі аддаў Jesús Христос і сёння аддае. Per aspere ad astra, per цярпенні да зорак, таксама і праз цяжкасці гэтага жыцця мы павінны імкнуцца да святасці, найперш імкнуцца праз малітву, праз паслухмянасць Божай волі. І не трэба баяцца крыжа. Гэтых крыжоў ёсць вельмі многа. Кожны з нас яго нясе наша грамадства, яго нясе ўвесь свет, але не трэба баяцца, як казаў святы Ян Павел II, як учора нам припомніў апостольскі нунцый. Не трэба баяцца, бо з намі Бог, Бог, да якога вядзе нас Марія. Сёння, у гэты радасны і шчаслівы дзень, калі мы у чарговы раз праслаўляем Цябе, Божая Маці, мы звяртаемся да Цябе, Марія, Маці збаўцы і Маці нашых цяжкіх і трагічных часоў. Сёння мы праслаўляем Цябе, і мы спяваем наш беларускі гімн «Магніфікат». Праслаўляем Цябе за згоду з Божай воляй і за прыклад малітвы. Праслаўляем за тое, што Ты мужна стаяла пад крыжом з Твайго Сына, які ёсць крыжом гісторыі чалавецтва, у тым ліку і крыжом нашых часоў, і крыжом нашай бацькаўшчыны. Праслаўляем Цябе і дзякуем за Тваю апеку над намі, за тое, што Ты падтрымлівала нас у цяжкія часы і сёння таксама даеш нам новую надзею і падтрымліваеш у нас агонь святла Евангелля. Марія,
дапамажы нам знайсці дарогу вяртання да Бога, каб на сучаснай пазбаўленай Бога пустыні мы знайшлі крыніцу сапраўднага духоўнага жыцця. Прімі малітву твоих духоўных дзяцей на твою славу і славу Бога, як негаснучага святла, якога загубленыя і поўныя непакою усе мы патрабуем. Спадарожнічай нам, Марія, на шляхах нашага жыцця, каб мы тут на зямлі будавалі шчаслівую будучыню і прыйшлі у порт вечнага шчасця, дзе ты разам з сваім сынам валадарыш. Амен.